Сегодня упершыню в нашей истории Министерство замежных справ на Международный день памяти Чернобыльской катастрофе разом с нашими коллегами из Министерства по надзвычайных ситуациях и Департамента по гуманитарной деятельности проводить специальный брифинг для дипломатичного корпусу, який присвячений годовині Чорнобильської катастрофи. Чому увага заховується, яку Білорусь, Міністерство заміжних справ працягваюць надаваць этой проблеме. Это было те питання, яке мені, до речі, адресував некілька тижнів тому новий координатор установи системи АН по Чорнобильському супрацовництві, адміністратор ПРА Ахім Стайнер. Відомо, що більше за 30 років – це великий час, перыяд уваги, яку міжнародна супольнасць здольна захоўваць на той ці іншай праблеме, значна меншы, але Беларусь настойвае на тым, што праблема Чорнобыля застаецца актуальнай. Што ў гэтым? Перш за ўсё, Беларусь, прыцягваючы увагу да гэтай праблемы, не жаліцца свету. Мы проста кажам аб тым, што, на жаль, наступствы Чорнобыля сапраўды доўгатэрміновыя, і нам жыць з гэтымі наступствамі стагоддзі. Але ситуация меняется, ідзе аднаўленне раёнаў, якія пацярпелі ад катастрофы. Яны вяртаюцца да больш нармальнага жыцця, пастаіць пытанне аб прыцягненні інвестыцый, інавацый у гэтай раёны. І дапамога міжнароднай супольнасці в этом з'яўляецца вельмі важным. Это першы фактор. І другі фактор тое, што Беларусь на працэсе пераадолення наступства Чорнобыльскай катастрофы назапашана вельмі каштоўны вопыт, якім мы хочам і гатовыя дзяліцца з усім светам, з разуменнем таго, што мы не застрахаваны ад паўтарэння падобнай бяды ў будучыні. Мы маем на ўвазе чалавецтва, таму вопыт і ўрокі Чорнобыля яны могуць быць карысныя людзям па ўсім свеце. І апошняе па чарзе, але можна не па значнасці, тое, што трагедия Чорнобыльская выкликала великий уздым чалавечай душы, солідарнасці, суперажывання, якія мы не бачылі, можа, на працягу дзесяцігоддзяў, і спачування і падтрымка, якая ішла да Беларусі з усіх куткоў свету, для нас вельмі важная, мы вельмі гэта цэнім, помнім, мы вельмі шануем гэты рух чалавечай душы і лічым, што гэта таксама тыя рэчы, пра якія мы павінны памятаць, якія павінны ўлічваць. Это не палітычны фактор сённяшняга жыцця, але это фактор, які вельмі ўплывае на тое, наколькі бяспечным і устойлівым будзе наша жыццё ў будучыні.